Ганна Янкута. Час пустазелля. Я думаю пра тое, як расказаць пра людзей. Героі гэтых нататак рэальныя людзі, і мне карціць іх апісаць, пераказаць гісторыі, якія з намі здараюцца. Вядома, у той ступені, наколькі гэта магчыма, бо увязненыя ў сказах людзі могуць раптам ператварыцца ў казачных герояў. Паспрабуй паверу іх. Я не ведаю, дзе праходзіць мяжа паміж перажытым і выдуманым, паміж тым, што было насамрэч, і тым, як я гэта ўспрыняла, паміж чалавекам і персанажам. У нейкім сэнсе я ўвесь час падглядаю і падслухоўваю, каб ухапіць нешта, што адбываецца цяпер у свеце. Але мы і ёсць тое, што ў ім адбываецца. Каму, як не нам, пра гэта гаварыць?